Дзень добры, шановныя сябры. Сёння наш аповед, як заўжды, пра незвыклы лёс і жанчын і мужчын, але таксама пра гісторыю культуры і, можна сказаць, сярэднявечную геапалітыку. Але пачнем мы свой аповед, может быть, вы здзівіцеся, з археалагічных раскопак 1949 года ва ўсходняй частцы Менскага замчышча, то бок на месцы власнага Менскага замка. У гэты час, у гэты перыяд быў скрыты каменны падмурак замкавай царквы. Ведаеце, сёння ёсць дыскусія адносна таго, калі яна была ўзведзена, ці ўзведзена да канца цалкам, таксама ёсць дыскусія. Найбольш прымальным выглядае перыяд сярэдзіны другой паловы 12 стагоддзя. Царква нязвыклая. Ведаеце, у гэты час у нас пад уплывам грэкаў ці візантыі, а такой нашай зямлі прынялі хрысціянства, будуюцца царквы з такой тонкай плінфы, з тонкай цэглы. А тут раптам мы бачым на Менскім замчышчы царкву, збудаваную з бутавага каменю, дэфіцытнага ў нашым геалагічным рэгіёне. Проч таго, унутрыняя прастора была абкладзена вапняковымі цаглінападобнымі пліткамі, яшчэ больш дэфіцытны матэрыял. І сам план царквы квадратны, вельмі незвыклы для візантыйскай традыцыі на нашых землях. І вось даследчыкі задаліся пытаннем, чаму на Менскім замку не быў выкарыстаны досвед полацкага манументальнага дойлідства, а скарыстаны такія вось раманскія, скажем, адразу напрацоўкі. Потым, калі публікацыі пра гэту царкву выйшлі з друку, выйшла рэцэнзія у Брытаніі, і аналаг гэтай царквы нашлі ў Берсеі. Гэта Аркнейскія астравы Шатландыі. Зразумела, не шатландскія майстры будавалі гэту царкву на Менскім замку, але гэта пацвярджае, што Менская царква – гэта тыпова раманская пабудова паводле свайго плану і будаўнічых характарыстык. І вот узнікае пытанне, якім чынам на Менскім замку у разрыў традыцыі з полацкім і ввогуле візантыйскім дойлідствам пачынае будавацца падобная царква. За ўсім гэтым, як мы разумеем, вядома ж, стаіць палітыка альбо палітыка-культурны кантэкст. Ужо ў першай палове 12 стагоддзя вакол полацкай зямлі і ўжо паўнезалежных княстваў на тэрыторыі склалася унікальная сітуацыя палітычных праектаў і матрыманіяльных, то бок шлюбных саюзаў. Каля 1135 альбо 36 году, верагодней за ўсё, на тэрыторыі Польшы быў заключаны шлюб сына менскага князя Глеба Усяславіча, а гэта першы удзельны князь Менскай землі, якая вылучылася з полацкай землі, але знаходзілася ў такой арбіце полацкага. Так вось, сын першага менскага князя, а ён меў на імя Валадар Глебавіч, заключыў шлюб з Рыксай, такое жаночае імя, гэта дачка польскага князя Балеслава III Крывавуснага. У выніку гэтага шлюба былі аформлены даволі разнастайныя коаліцыі, это саюз Балеслава з князямі полацкай землі супраць дацкага караля Эрыка II і яго харуснікаў, яго саюзніка, якімі былі спадкаемцы Владзіміра Манамаха, а менавіта з князямі кіеўскімі і наўгародскімі. Натуральнае пытанне, што звязала дацкага караля Манамахавіча. Рэч тым, што Эрык II быў жанаты на Мальфрыдзе Мсціслаўні, дачка кіеўскага князя Мсціслава Владзіміровича. І паколькі полацкі і польскі князі знаходзіліся супярэчнасці з Кіевам і з Даніі, гэта прывяло іх да заключення саюза аформленага шлюба. А якія ж інтарэсы полацкай землі былі у Балтыйскай моры? Ведаеце, тады канфігурацыя палітычная была зусім іншая. Як мы уяўляем на больш ранейшы альбо позні час, полацкая земля ахоплівала не толькі сярэдняе падзвінне, але ёй плацілі даніну і лівы, населеныя на Балтыйскім узбярэжжы, на тэрыторыі сённяшняй Латвіі. То бок гандлёвыя інтарэсы полацкай землі сігалі і на рэгіён Балтыйскага мора, і таму гэта актуалізоўвала праблематыку зносін з Даніі. Трэба сказаць, што ў далейшым смерць і дацкага караля Эрыка і польскага князя Балеслава прывялі да распаду гэтага саюза і, трэба прызнаць, да распаду самого шлюбу паміж Валадаром Глебавічем і Рыксай, якая ўжо ў другім шлюбе, новым шлюбе выйшла замуж за ўдавелага шведскага караля Сверкера. Але гэты шлюб і гэты палітычны саюз паміж полацкай землёй і польскімі каралямі даў плён
такі сямейны. Каля 1140 года у Валадара Глебовича Ірыксы, хутчэй за ўсё у старажытным Менску, нарадзілася дачка Сафія. Лёс Валадара Глебовича таксама быў такі неспакойны. Ён станавіўся ў розныя перыяды князем розных удзельных княстваў на тэрыторыі польскай зямлі. Адзін час быў і полацкім князем. Ну, але для нас вельмі цікава і вельмі важна тое, што менскі князь Валадар выдаў за дацкага караля Вальдэмара I сваю дачку, вот так, першага шлюба, Сафію. І гэты шлюб, ну, вот там ведаем дату, адбыўся 23 кастрычніка 1157 года. Трэба прызнаць, што імя Сафіі невядома у старажытна-рускіх летапісах. Ведаеце, яны ўвогуле вельмі фрагментарныя. Там няма поўнай інфармацыі у любым упадку. І генеолагі от з вялікай цяжкасцю часам аднаўляюць радаводы тых ці іншых рускіх князёў. Але княжну і каралеву Сафію досыць добра ведаюць дацкія крыніцы. І найперш пра яе піша Саксон Граматык, які ўказвае, што вот бацькам Сафіі быў русін, Патры Рутэну. Ну, русін, як чалавек вот з нашай усходнееўрапейскай тэрыторыі. Саксон Граматык увогуле такая каларытная асоба. Разумееце, там што у ягонай гісторыі данаў якраз апісана, напрыклад, гісторыя Гамлета, прынца дацкага, з якой потым скарыстаўся і Шекспір, калі напісаў сваю нумеруючую паэму. Таксама вот Саксон Граматык апісаў некаторыя дэталі жыцця Сафіі. І гэтыя дэталі нам трохі ніжэй будуць вельмі важнымі і цікавымі. Трэба сказаць, што нейкі час у гістарыяграфіі існавала дыскусія адносна паходжання Сафіі, бо не ўсе крыніцы ее так дакладна ее радавод акрэсліваюць. Была нават версія, што, можа быць, яна была сынам Владзіміра, князя Новгародскага. Але сёння большасць даследчыкаў, які вывучаюць гэтую тэму, прызнаюць, што Сафія была дачкой менского князя Валадара Глебовича. И вот этот аспект матримониальных, значит, шлюбных, семейных, политичных адносін паміж рознымі дамамі полскай землі і польскага княства якраз і паказваюць нам шляхі, якім чынам майстры, якія будавалі храм у романскай стылістыцы на тэрыторыі Менскага замка, якім чынам у 12 стагоддзі яны маглі трапляць на нашай землі, вот яны якраз і прыносілі гэтую романскую традыцыю. Вось візантыйская і романская стылістыка як бы фундавалі нашу культуру ад самага пачатку. Ну, але вернемся больш падрабязна да гісторыі і прыгодаў ужо каралевы Сафіі. Трэба сказаць, што Сафія Валадараўна мела статус каралевы кансорта. Гэта азначае, што яна была жонкай паўнапраўнага монарха, але не мела паўнамоцтваў фармальных у дзяржаўным кіраванні. Ну, дарэчы, вот падобны аналаг якраз сучаснай брытанскай каралевы Елизаветы II, ее муж, які недавно памёр, якраз таксама быў кансортам. Он был прынцам-кансортам, і фармальна ён як бы не з'яўляўся суверэнам. Пасля смерці Вальдэмара I, от свайго мужа, у 1182 годзе Сафія взяла новы шлюб з ландграфам Цюрінгі Людвігам III Пабожным. Гэты чалавек быў актыўным удзельнікам крыжацкага руху. Ён асабіста збіраўся ў трэці крыжовы паход, удзельнічаў у аблозе Акры. Ну, правда, пасля этого пахода па шляху назад ён захварэў і памёр на Кіпры. Але вот тыя, скажем так, скупыя звесткі гістарычныя, якія мы маем, сведчаць пра тое, што да выправы ў трэці крыжовы паход ландграф Людвіг развёўся са сваёй жонкай Сафіяй. Іх шлюб быў бездзетны. Сафія ж вярнулася ў Данію, дзе працягвала валодаць досыць высокім статусам. Увогуле у шлюбе з Вальдэмарам I, то есть вот это першым мужам, у яе было 8 дзяцей, 2 сыны і 6 дачок. Абодва ее сыны сталі дацкімі каралямі, ну, па чарзе Кнудам VI і Вальдэмарам II. Дачка Інгеборда была жонкай французскага караля, а дачка Рыкса, вот, бачите, названая у гонар бабулі, жонкай шведскага караля. Відавочна, што і у ўдавелым статусе Сафія Валадараўна аказвала заўважны ўплыў на жыццё дацкага каралевскага двара. І вот пасля яе смерці удовую каралеву пахвалі побач з яе верным мужам Вальдэмарам I у каралевскім некропалі
у соборе святого Бенедикта Нурсийского в Рингстеде. Ну, это Зеландия, то есть такой великий остров на усходе Дании, где как раз находилось некалькі королевских резиденций. Ну, але для нас цікавая еще одна околичность. Крыніцы сведчаць, что королева София и князь Володар Глебович падтрымлівалі сувязь и надалей, вот пасля шлюбу Софии. Один из авторов, монах Уильям Кантерберийский, описывал такой сюжет, как нехта Климент. Ну, это вот грецкое имя, якое вошло в славянский именослов. Не видим, кто он был похож, але відавочна, что вот, скажем, з наших регионов. Так вось, вот он, вертаючись з Русі, вез дары Софии, королеве Данов, якія были посланы ее батькам, конугам. Але Климент был схоплены в Финляндии, ну, это такой регион Поморья, заселенный заходнеславянским племенем Венедов, схоплены, скажем так, венецкими пиратами. Даведавшись про гэта, София звярнулася да своего мужа, короля Вальдемара. Врэшце-рэшт, пасля нарады з лунскім арцыбіскупам супраць арбанікоў, разам з знатнымі людзьмі королевства был выправлены сын Вальдемара и Софии Кнут, які якраз чакаў посвящение у рыцарства. Ну и вот таким чином Кнут здабыў рыцарства, абараняючы гонор своего деда Володара Глебовича. Вот гэтыя падзеі адбываліся каля 1176-78 гадоў. Вядомы нам саксон-граматык таксама опісваў эпізод з нападам славянскіх піратаў на посольство короля Вальдемара, якое вярталася з дарункамі ад цесця короля. У той час якраз Володар Глебович вёл змагання за дамінацыю Менска у полацкай землі, а у нейкі перыяд у 1067 годзе ён быў і полацкім князем. Такім чынам, сувязі паміж Даніяй і полацкай землёй у канцы 12 стагоддзя не спыняліся. Полацк працягваў павялічваць у паўночнай Еўропе свой вобразны капітал. Ну і цікавае пытанне, дарэчы, а якія ж дарункі мог весці гэты пасол Клімент для Софіі? Конечно, дакладна мы не ведаем, але ёсць пэўныя аналагі. Адной з дацкіх таких рэліквій, каралевскіх і нацыянальных, можна сказаць, з'яўляецца так званы крыж Дагмар. Гэта выраб ювелірнага візантыйскага мастацтва. Сам гэты крыж, гэта энкалпіён. Ну, это означае, што такі двухбаковы крыж невялікі, які раскрываецца, і унутры у яго можна захоўваць некую хрысціянскую реликвию. Вось гэты крыж. Чаму называецца крыжом Дагмары? Дагмара Баемская была жонкой Кнуда, вот сына Софии. И у 17 стагоддзі быў скрыты еще саркофаг, и там вот как раз знайшлі вось гэты крыж, и его так прозвали крыж Дагмары. Але вот теперь апошнія даследавання датскіх навукоўцаў, нават у канцы 70-х, 78 годзе такая датская даследчыца, як Фриц Ліндель, апублікавала сваю працу, дзе вот дакладна прапісала, я тут дазволю себе працытаваць, шлях гэтага крыжа у Данію, магчыма, лежал праз Мінск у Беларусі, адкуль родом была королева София, жонка короля Вальдемара I Великого. То бок, ёсць такое меркаванне, что подобные рэчы візантыйскага мастацтва трапілі ў Данію якраз з прыездам Софіі, то бок раней яшчэ за королеву Дагмару. Ну, королева Дагмара таксама вельмі каларытная асоба, яна досыць рана памерла, і яна ўвайшла ў такой як бы культ дацкі, нацыянальны, і адначасова стала персонажем датскага фальклора, такая вот добрая, клопатлівая королева, якая вот клапоціцца пра ўсіх датскіх дзетак. Таму вот эта назва крыж королевы Дагмара была яшчэ і вельмі сімвалічнай. Такія ўплывы усходнееўрапейскія на датскую культуру і палітыку у сярэднявеччы былі звязаны не толькі з візантыйскім крыжом, але і з архітэктурай. Я таксама, дарэчы, здзівіўся, я не ведаў гэтага факта. Так вось, на захадзе той же самай выспы, той же самого острова Зеландии, у Колумбборгу, якраз за часамі Вальдемара I і Софіі быў збудаваны сабор, які вельмі выразна выломваўся, падрозніваецца ад паноўнай романской стилистики. Тут раптом будуецца сабор не з камянёў, а з цэглы. Это такая вот как раз візантыйская традыцыя, якая
прышчапілася і развілася на наших землях. Гэты сабор будуецца з 5 вежамі, і вельмі смелыя даследчыкі, можа быць, вельмі смела пра гэта пішуць, но тым не менш некае стылістычнае падабенства да абарончага тыпу от полацкай Сафіі з 5вежасцю яны таксама прасочваюць. Ну, у любым выпадку гэты помнік выразна адрозніваўся ад стылістыкі архітэктуры Даніі, і сапраўды даследчыкі знаходзяць у ім візантыйскі ўплыў нават па сваёй форме, што это быў грэцкі такі роўнаканцовы крыж, як я ўжо сказаў, з 4 вежамі па баках і з 5 па цэнтру. То бок уплыў каралевы Сафіі на культурнае развіццё Даніі быў вельмі моцны. Хоць я так вам хочу прызнацца, што ж крыніцы таго часу сведчаць, што у каралевы Сафіі не заўжды быў лагодны характар. Гэта была волевая жанчына. Апісваюць нават такі выпадак, калі ў мужа з'явілася сардэчная прыхільнасць па імені Тувы. Сафія, разлаваная, намовіла сваіх памагатых, якія падпалілі лазню, калі ў той момант знаходзілася гэта жанчына, ну і такім чынам, скажем, ліквідавала сваю суперніцу. Увогуле, у доўгім статусе, фармальна не меўшы кіроўных паўнамоцтваў, яна аказвала даволі сур'ёзны ўплыў на жыццё дацкай кароны. Яна ўдзельнічала у паседжаннях дацкай каралевскай рады, дзе вырашаліся найгалоўнейшыя пытанні жыцця каралевства. Памяць пра яе, конечно, працягнулася у дзейнасці і яе дзяцей. І пасля сваёй смерці яна была пахавана у катедры у Рыхтэдзе. Там пахаванне дацкіх каралёў 13, 14, 15 стагоддзяў знаходзіцца. У 19 стагоддзі такі вельмі цікавы эпізод у сувязі з ремонтам катедры, ну і плюс з даследчымі інтарэсамі, была ўскрыта крыпта, у якой захоўвалася каралева Сафія. Дасталі парышткі, у тым ліку чэрэп, і дацкія археолагі і антраполагі нават у той час зрабілі такую першасную рэканструкцыю её аблічча, так, её твару. Ну, хочу вам сказаць, што гэты малюнак, напэўна, вот і апублікуюць зараз на сайце онлайнера, ён такі трошкі грубаваты, бо гэта старая рэканструкцыя. Сёння мы маем больш тонкія методыкі адаўлення вобразу, але вот некаторыя такія асноўныя рысы твару каралевы Сафіі гэта рэканструкцыя перадае. Вельмі дзіўна, што муляжы, ну, мадэлі, так скажем, чэрэпа каралевы Сафіі выстаўлены і ў нацыянальным музеі Даніі у Капенгагене, і таксама, ну, такой невялічкай выставе у катедры, кафедральным саборы ў Рыхтэдзе. А на яе магіле ляжыць такая сціплая шэрая гранітная пліта, дзе вот выбіта імя Рэгіна Сафія. Так што, сябры, калі будзеце ў Рыхтэдзе, будзеце ў Даніі, абавязкова завітайце у гэты на сёння невялікі горад, завітайце ў гэту катедру і пабывайце на магіле Сафіі, князёўні Менскай і каралевы дацкай. Дзякуй.